сегодня неделя, Вика пошла по своим справам, попил на пилатес з сяброўкай на каву, і я не ведаў, што мне рабіць пасля сілоўні. Думаў, пачытаю кніжку за кавай, такі думаю, хочу з кімсьці сустрэцца. Напісаў у інстаграме, што давайте на каву, хто хоча. Мне ніхто не адказаў, адказалі, дакладней, што не могуць, вось. І я паехаў у кавярню, Андроны называецца, і прыехаў просто, ну, вы бачылі самі, што адбывалася. Ці пабачыце, я не ведаю, куды я вставлю відэа. Мы з Валерай так паразмаўлялі, я пазнаёміўся з... Я забыў, як яго зваць. Андроны, мабыць, з Томыкам, які барыста, яшчэ другі. Магу тебе здымаць? Да. Привет. А як тебе зваць? До речі, мы не пазнаёміліся. Валерия. Валерия, я Евген. Дуже приємно. Как по-белорусски сказать, дуже приємно. Очень приятно. Вельмі прыемна. Вельмі приємно. Так, як тут велю ёсць, то вельмі. Вельмі. Дуже таксама ёсць, калі што. Вельмі приємно. Так. Окей. І типу фішка ў тым, што вельмі мала контенту по-беларуску ёсць. Ён ёсць, ось, напрыклад, ва Ўкраіне і, ну, я ушоў, окей, ладно, это тэлебачанне, але типу, калі глядзіш, продакшн вельмі добры. Я пачаў глядзець, Дурнев быў такі, ведаеш? Ну і ён там тыя, всякі праекты рабіў, зараз я глядзеў, штосьці з украінскага комік та гісторык ёсць, дзе... Смотришь? Я не памятаю. Феликс. Так. Феликс і второй... Ну, гісторика я не видно, да, кстати. да. Ось, і я спочатку напаткав на Фелікса, в сенсі не щось у тиктоку, а потім я побачив, що є шоу. І я поглядів тройку про історію Білорусі, думаю, мені цікаво, як буде глядіти. Потім про Україну поглядів і поглядів. Przyniosłam ci, żebyś... Dzięki. I to oddaję. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Про Росію, думаю, мені ось цікаво було, як ти... Що він розкаже, да? Ну, тут буде на емоціях, чи буде не на емоціях. Валерку могу води? Так. А з чим це є? В сенсі, це ферментація якась? Чи попросту? Natural. А, натурал. Myta kawka, jedna z moich ulubionych mytych kawek od nich. To jest Honduras, jeśli dobrze pamiętam. Słuchajcie, tak, to jest Honduras. Bardzo fajna, bardzo słodka, bardzo czysta, bardzo herbaciana. Po tym kofermencie z cytrusami będzie idealne. Powąchamy. Интересно, как сейчас там с кофе? Ты давно был? Місяць тому. И как там сейчас? Ну, я кажу, я пив фільтр і було окей. Ну, в сенсі... Шелі, так. Ні, було. Окей. В Гетеборгі знайшов у центрі добре таке місце. Така апка є со спешалті. Аплікація. Окей. Вона називається... А по всей Европе? Так. Вона називається Coffee 3. Кофе 3. To jest bardzo dobre, bardzo fajne rekomendacje. I gdy nie wiedziałem, co tam wypić, ja po prostu lokalizację robię, gdzie jestem. У нас там еще нету. Jeszcze nie ma. Ale jakoś chyba zakładałem konto. Więc rozumiesz, o co chodzi. Tak, tak. Bo jesteśmy kto? Słowianie. Tak jest, no. А, то ты так есть. To jest język kawy, wiesz. Tak, Rozumieją. dzisiaj oglądałem, lubię oglądać Makłowicza. O, z najlepszym Polakiem. Tak, Uważam, że Makowicz jest najlepszym Polakiem. bo dzisiaj oglądałem, jak on tam coś jadł. Po prostu nie wiedziałem, że on ma dom w Chorwacji. W Chorwacji, tak. W Chorwacji, tak. Lokalna społeczność Tak. złożyła mu się na tablicę z napisem Obatel Maklowicz, on tam mieszka. I po prostu nie zrozumiałem od początku. Zacząłem z jakimś tam kucharzem mówić o coś. A co to jest za mowa? To na pewno nie polska, ale coś tam zacząłem rozumieć. I to po prostu chorwackie, bo przez to, że ona jest słowiańska też. Tak. Bośniacki, tak. No No, to ja wiem, jak on ma te odcinki, na których się kąpie, na przykład na jakimś różowym flamingu. No, jest straszny dystans do siebie. Tak. I mnie on w ogóle bardzo bawi. A teraz on jeździ Chwila rowerem ciszy, tak. jeszcze. O, to jeszcze pewnie na współpracy jakimś elektrycznym. Tak. Chwila ciszy, nikt nic nie mówi i nagle oliwa i wino. A jeszcze ma takie wymówienie, w sensie Tak. takie smaczne. Проезжал каля грузинской кайфовой кафешки. Мы тут ели с Викой хинкали. И я взял лобяни взял. Вот оно, каратей так выглядит, да? Симраю.
Заходьте, ось. Так, не подали, поеду додому зараз, напевно. Покатаюсь, поеду їсти. Я не поставив камеру і сподіваюся, що її вітер нікуди не скине. Короче, я вже сказав чи не сказав, заїхав, взяв собі лобіані. Лобія по-грузинську, як то, не сакартвельську. Картвельську, гэта фасоля, а лабіані гэта типу фасоля ў хлебе. Я вельмі люблю гэту лепёшку з сыром, яна вельмі пафасная, моцная, дужа, а вось фасоля. Трэба было яшчэ взяць на тахтары, а вельмі взяў. Короче, у меня в гостях заўсёды пошуці, що нетворкінг, і ён робіць, короче, усю справу. Гэта было перад выбарамі 2020 году. У Менску на парке Дружбы народаў адбыўся вялікі такі мітынг, і ён быў дазволены, як што. І я хацеў там заграць. І ведаеце што? Я сижу на складзе гэтага аўторак, я побачыў анонс, што ён адбудзецца. Что там будут играть, там БН, что-то там Пылай. Яшчэ хтосьці. У сераду на наступны дзень мне пишут з гурта Пылай. А ты не хочешь? Ой, кажут, не хочешь. А ты мог бы подменить нашего бубнача? У сераду мы сустракаемся, граем 5 песен. И у четверга я граю на этом митингу. Вы разумеете, наколькі выпадак у жыцці вырашае? Але не просто выпадак, трэба ж быць гатовым да гэтага выпадку. Калі б я не быў гатовы да таго, каб сыграць, каб сняць песні за вечар і сыграць наступны дзень, то я б там не сыграў бы. Это вядома. А я быў гатовы. Мне было страшна. Але я пайшоў у гэты страх і зрабіў. І цяпер гэта, ведаеце, вось, калі ёсць такія чекпоінты па жыцці, то гэта адзін з такіх Ой-ой! То гэта адзін з такіх чекпоінтаў. Гэта былі такія эмоцыі, ты не бачыш канца і краю людзям, ты разумееш, што гэта сумленная, свядомая такая, як сказаць, што ты ведаеш, дзеля чаго ты гэта робіш. Это не проста сыграць песні, не проста паказаць, які ты бубнач. І вось сёння таксама з этой кавярняй людзі расказваюць, ось, я ў відэа адным расказваў, што цяжка ў эміграцыі інтравертам, таму што ім цяжка пачаць размаўляць, кантактаваць з людзьмі. А я сёння пазнаёмся з барыстам, з барысткай, пазнаёмся з барыстам, пазнаёмся з уласнікам. То бок, вось так я і уліваюся ў новыя грамады, ў новыя рэаліі, не працягваючы вось пра такія выпадкі. Потым гэты нетворкінг спрацаваў далей. І ви, напевно, ведаєте гурт без назви БН. Дык вось, я яго слухаў, вось загінулым паэтам прысвячаецца. Гэта просто дахазносны трек. Я вельмі любіў, калі я ў школе вучыўся. Уже ў класе 9-10. І у тым жа годзе, ці ў наступным, напэўна, мне прыходзіць прапанова долучиться до гурта БМ. И что я роблю? Я долучаюся, и мы играем концерт. Люблю я свою життєвость за такое. Расскажи, что ты робишь. Я знайшла жанчину, яка нам фіксика продавала. И что ты пишешь? Я не ведала, ці гэта она, бо у меня не засталося ніякай пераписки з ёй. Вось. Я спытала, ці гэта яна, і яна сказала так, і я захацела ёй распавесці, што фіксік жыве сваё лепшае жыццё, што з ім все добра. А ты спытала, сказала, што гэта мы вас фіксіка забіралі, адразу фіксіка сказала, так я ведаю, хто такі фіксік. Не, я не пісала фіксік, я пытала щеночка в Істхайленда. Окей. Кранальна? Вельмі. А що на тобі адказує? Она мне прислала фоточки малышиков, які были маленькие. А, слухай, это подобно на ее. То, что мы ездили. Любовь мама. Ну, подобно, до речі, на фіксика. Серйозно, по головешці.
Яна кажа, што я ўжо не памятаю храналогію пра продажы, але памятаю, што яго ніхто не хацеў, а я кажу, таму што ён чакаў нас. Ось так. А цяпер ён чорную сабаку штодзённа дзярэ. Яна напісала, што дзякую яшчэ раз, што вы зрабілі мой дзень. Ну і твой таксама наш. Так. Ты малайчынка. Розкажи, який ти смак взяла. Гэта ягода млечна. А що значить ягода? То дурніца. Ні, черниця. Чорніця. То есть- Дурніця гэта голубіца, так? У тебе все на ладу, Віка. Поїбалися. Ні. Давай лікбез. По-білоруську ж дурниці. Дурниці. Голубіка. Так. Буяки. А тут это боровка. Так. Ну, Ну, я ж сказала. Ты не сказала. Я потом покажу, что ты сказала. Я сказала, это голубицы. Дурница это голубицы. Так сказал мне. Не, так дурница это голубицы. Так это одно и то же по-белорусски. Я думал, ты с польского перекладаешь. Не. А у меня кава лата. За 8 злоты. Целый тазик этого морозива наклали. Это мы заедаем стресс, потому что мы побачили змею. Вика побачила, подскочила, и она не подобна была на вужа, потому что не было вушек таких желтых, червоных, яких. Она была черная. Ну, больше черная, и низ был белый. И одна из фоток подобна на гадюку была, хотя по померах она не подобна была быть на гадюку. Хотя я не веду, какие у Беларуси гадюки. Ну, фотку вы бачите. Змея воды, скажите, это гадюка чи нет? Ну все, мы поедем до дома. Чилить, готовать, Это гулять. была гадюка. Ой, вуж. Типу, я не готовая была бы рисковать. Так Типу. вуж, это ж царь вуж. Это он ратует нас наоборот. От смерти, Так, бо у его нема яду. Але що пусть все равно будет. а так ты ему потом голову откусываешь и все. И он тебе, и ты его. Тому він мой вуж, муж. Там и є вуж. Смешит меня это все. Сябры, у нас сьогодні з вами кругленькая дата. Паўгоды, як я вяду свой блог, канал на ютубе, а вы споживаете мой контент. Я спробую вас радовать, суцішаць, показывать утульнасць жыцця, тое, як я його бачу і адчуваю. А вы пишите мне свои комментары, вы что такое робите увогуле? Вы глядите мои видео, это что? Это что такое? Мне вельмі прыемна. Вы подписывайтесь. За паўгоды я набрал семью з амаль 700 человек. Я думаю, спокойно до конца года нас будет 1000. И увогуле мы будем развивать наш канал. Я кажу наш, тому что я ж раблю гэта і дзеля сябе, і дзеля вас. Мы разом, мы як сім'я. Як заўсёды, калі вы хочаце дапамагчы ў развіцці майго YouTube каналу, вы хочаце бачыць контент з лясоў, палёў, з намётаў, я не ведаю, з всяких поездок, то вы можете мне аддзячыць за тое, што я раблю контент. Унізе па спасылцы на Buy Me Coffee можете просто набыць мне віртуальную каву 1, 2, 5, 10, колькі вы захочаце і можете. Я буду вам вельмі удзячны. Мы ўжо сабралі, і я выплаціў пазыку за камеру. У меня была такая мэта. У меня быў план, я яго прытрымліваўся. Пазычыць грошы на камеру, тому що мне ў той момант не было, набыць камеру і менавіта з блога назбіраць грошы, каб аддаць за яе. Таму што я ж дзеля влога і набываў гэтую камеру. І вы мне дапамаглі. Мы назбіралі, я выплаціў, і нават частка грошай засталася на намёт. Калі у вас ёсць магчымасць і ёсць жаданне мне аддзячыць грашыма, то спасылачка будзе ўнізе. А калі не, то вы можете просто напісаць комментарий які-небудзь тепленький, альбо поставить лайк. Дякую вам. Боже, на сегодня выехал покататься после такого спекотного дню.
калі парила ўвесь дзень. І тут так пахне вёскай, тут так пахне травамі, зёламі, якія за ўвесь дзень нагрэліся і зараз чуеце? Цішыня. Адчуваецца, што лісце жаўцее пакрысе, ўжо хутка надыдзе восень, так сказать, вясна. І лето вось так, скажем, проляцело. Гляньте, якую я тут знайшоў пярліну просто. Вісла. Там рыбку ловяць. Зараз трэба неяк змантаваць нам штатыўчык. О, тут есть мушля. Я ось так пад ніз. Мне ўладзь прапанаваў падпрацовачку. На здымках шоу максімальна. Можете тут паглядзець, што там было. Здымалі пра фем-стендап, стендап-клуб, які арганізавалі феміністкі. А я быў на пазіцыі хелпера. Дапамагаў у розных пытаннях. В якіх пытаннях? Зрабіць каву, гарбату, прынесці што-небудзь, штосьці раскруціць, штосьці прынесці, штосьці ўнесці, дапамагчы. Хелпер. Вось. Падаецца, што за пазіцыя? Незразумелая. Але насамрэч прыбяры такую і ўжо стае некамфортна. Вось. Папрацаваў. Спадабалася граць на бубнах на гэтым тыдні. Уяўляеце сабе? Мне гэта яшчэ падабаецца. Так, апошнім часам не патрабуе сябе шмат, бо адчуваю нейкую агульную стому ад неразуменне, адсутнасць імпэту. Быццам бы усе мінулыя правілы яны сышлі кудысьці і вось выбудовыя новыя. А я прыйшоў учора і сёння і некалькі гадзін просто адно і тое ж, разумееце? Зараз праз тое, што вельмі шмат інфармацыі ёсць у інтэрнэце, бяры і вучыся. Школаў мільёны, дармова. Можна вучыцца граць, я вам скажу, на бубнах дармова. Нават не хадзіўшы да настаўніка, калі вы умееце аналізаваць сваю ігру. Вось. І праз тое, што вельмі шмат інфы, у цябе увага разбегаецца на шмат. Там хочу тое. Вучні прыходзяць, якіх вось ёсць жаданне навучыцца, такі, я паглядзеў таго блогера, штосьці пачаў вучыць тое, а няма структуры і карацей. І я таксама ў гэтую пастку трапляю. І мне хочацца вучыць адразу ўсе стылі, адразу ўсе рытмы, адразу ўсе песні. А ключ поспеху у навучэнні ігры на бубнах і будь-якім інструменце, гэта што там за рыба была? Карась, окунь, што вобла. Ой-ой, можа мяне зараз прыхопіць які тут чорт. Дык вось, паўтараць адно і тое ж. Вось я адзін і той же малюнак там. Вы навучыліся яго граць? Все-таки я буду далей вучыцца граць. Не, паспрабуй пайграць яго цэлы тыдзень у розных варыяцыях. Тады ты запомніш, тады ты навучышся. Вось. О, мужики там рыбку прыйшлі лавіць, зараз будуць свой лагер ставіць. Обуз. А на апошняй сесіі на тэрапіі мы штосьці з тэрапевткамі Аксанай размаўлялі наконт чагосьці, як заўсёды мы размаўляем. Але галава запамінае то, што яна хоча запомніць. І мы некалькі разоў падымалі тэму, ці я чалавек асоба працэсу, ці я асоба цэлі. Ну, хтосьці робіць дзеля цэлі. Яму працэс абыякавы. Ну, ось, зарабіць і все далей. І я ёй заўсёды даказваў, яна мне кажа, я не разумею, вы тое ці ось другое. А я заўсёды казаў, што я чалавек цэлі. Пакуль я вось не пачаў адсочваць моманты розныя. Вось, напрыклад, з роварам. Я магу паехаць за 30 кіламетраў ад Варшавы кудысьці, проста выпіць кавы. Ці я магу выпіць каву ў Варшаве? Магу, вядома. І я пачаў заўважаць, што мне падабаецца ездзіць проста. Я вось езджу, гляджу, вось бачыце, якая тут прырода. І яна мне кажа, магчыма, у вас проста вы рабілі тыя рэчы, якія вам не падабаліся, таму вы не звярталі ўвагу на сам працэс.
а вы насамрэч чалавек працэсу. Я спрабую зараз на сябе гэтую прызму прымерыць, скажем так. І ведаеце што? Я вось граў на бубнах і тыпу я разумею, што мне падабаецца сам працэс. Я тыпу ўсё оно лепей, стае лепей, усё прыгажэй, ты больш адчуваеш гэтыя моманцікі, як там што граецца. Ёшкі. Што яшчэ хацеў сказаць? Зусім забыўся, што ў мінулым месяцы была гадавіна. Як назваць? Нешчаслівая для майго жыцця, для жыцця, як это, увогуле нашай сям'і гадавіна. У мяне адышла маці 12 год таму. Мне амаль спомнілася 18 год. І яна адышла. Прыкра, кожны год плачу. Кожны год плачу. Пераглядаў фоткі вось нядаўна. Так все миленько. Прыкра ва ўсім гэтым все. Адно з такіх найцяжэйшых, што б я вам сказаў, гэта тое, што забываеш, ну вот зараз кожны раз кажу і цяжка, вось, што забываеш голас маці. Гэта цяжка, сур'ёзна, ну вось цяжка. Ну што тут яшчэ скажаш? Што я любіў вельмі, ну вядома, што любіў. Мне вочы, вось. Вочы, нос, яе. Не, зараз я больш стаю ўжо на бацьку падобным з кожным годам. Вось. Раней з галасы пакуль мне яшчэ не стало такім больш мускулінным, скажем. Нас блыталі, калі тэлефон здымаў, заўсёды і надурваў, і сябровак. Ой. Яна хварэла на рак, хімія, вось гэта ўсё, як это праменьванне, аблучэнне. Цяжкага шмат бачу. Ты гэта я не уяўляю, як бацька на сваіх плечах тыпу усю сям'ю нёс. Ну, не толькі ён, вядома, што мы сядзелі, нічога не рабілі, як у меня брат яшчэ ёсць родны. Вось, мы все ўсё рабілі. Як я гэта буду мантаваць, але я разумею, што я хачу ўсё гэта сказаць. Наконт працы мне пакуль яшчэ нічога не ясна, але я планую зарэгістравацца у адной там, скажем, сервіс, дзе док-сітер, выгульваць, хадзіць на шпацыры з сабакамі, браць на ператрымку. Ну, карацей, вось такая тэма за грошы. У нас фікс, не атрымаецца вельмі шмат браць. Але ў кагосьці можна заставацца таксама, як у кватэры з катом 5 дзён пабыць. Карацей, мне гэта пасуе, паспрабуем. Все, я паехаў далей, пакуль надвор'е, пакуль сонца не села.